Глибоко поважані брати і сестри, прихильники Божої Матері Буцлавської. Час біжить вельми хутко. І вже праз год ми будемо відзначати юбілей 400-годдя прибуття цудовного образа Божої Матері на це святое місце. Сьогодні урочисто з'являється опошній у трьохгодовому циклі приготування до цього юбілею. І девіз сьогоднішнього Бутлавського фесту – это Мария, Мати Збавцы. Так уже складывается, что в наступном годе все христианство будет отзначать юбилей 1070-годдя славутого Міланського едикту. Едикту, який дав свободу віровизнання для християнства. Тому святкування юбілею 400-годдя прибуття чудовного образа Божої Матері Буцлавської тут у це місце органічно впливає, злучається так само з святкуванням 1700-годдя свободы христианству. Мы добро ведаем, что такое свобода веровызнания. Именно это тут, у этой святыни, у этой базилицы, наши деды, наши батьки и многие из нас молились долгие десятигодия, как настала эта свобода веровызнания. И сегодня мы тешимся этой свободой. Тешимся, однако это не только дар, але так само и задание. И теперь нам треба всем належным чином використать эту свободу, как Христова правда не была выпустошена праз сучасные секулярные тенденции. Нельзя себе представить христианство без Христа и Его Евангелия. Папа Бенедикт XVI вельми добро и пригожо навчає, что христианство не является только выником этичного выбору альбо некой великой идеи, але это выник споткання з особою, яка зміняє чоловіка, яка дає новий накерунок життю этому чоловіку, і этой особою з'являється Ісус Христос. Однак тільки дякуючи Марії, яка згодилася з волею Божою і народила Збавцю, ожиттєвився Божий план збавлення. Тому сьогоднішній і одночасово опошній етап приготування до Буцлавського юбілею носить виключний характер. От Єзум пер Марія до Єзуса праз Марію ми добре ведаємо це латинське прислов'я. Воно менавіта вчить нас, що Марія, будучи Матір Збавці, з'являється найбільш певним шляхом до Єзуса, одиного Збавці світу, учора, сьогодні і во всі часи. Мы почули сегодня Евангелие об наведывании Марии святой Ельжбеты. Мария пришла не одна. Она пришла до Ельжбеты разом с Иисусом и с Его лаской. А перед этим было еще и звествование. Услуховуючися у слові, у этот диалог поміж Архангелом Габриэлем и Марией, мы можем лепей зразуметь историю збавлення. Мы можем лепей зразуметь, что тогда сталося. Это был поворотный пункт у истории человечества. Нам треба сьогодні звернути увагу на незвичайне вимірення таємниці відкриття Марії, надіяння Бога і досвідчення у своєму житті Його близості. У словах Архангела «Радуйся, полная ласки» выражена правда об тем, что Мария была беззаганно зачатой. Это означает, что она была без першородного греху. Благословленный Папа Пий IX еще в 1854 году обвестил догмат о беззаганном зачатии Найсвятейшей Панны Марии. С того часу это правда нашей веры. Однако при этом этот благословленный Папа отзначил, что Мария была захована от першородного греху для будущих заслуг ее сына. Бог, выбираючи Марию для оживления своих планов, одарил ее необходимыми ласками и дарами, чтобы она могла выполнить дорученное ей задание. Благословленный Папа Ян Павел II в энциклице «Redemptoris Mater» Мать Избавцы, подкресливая, что Бог одарил Марию
повнотою ласки з-за любові до погруженого в граху чоловіка, якому вона була повинна народити збавцю. Вітаючи Марію, Архангел Гаврій їй так само сказав: «Пан з тобою». У гэтых словах выражаны дар присутности Бога у житті Марии. Гэтая присутность додала ей отваги принять Божию волю стать матью збавцы. И хоть Мария была моцно збянтэжена такой прапановой, однак приняла яе. Бог выбрал Марию, каб, дякуючи яе згоде, змянить свет, хотя гэта згода нелегка ей далася. Збянтэжанасць Марии нетрудно зразумець. У габрэйскай культуры таго часу незамужная цяжарная жанчына рызыкавала быць укаменаванай. Юзаф, яе абручнік, меў бы права не поверыць ёй. Яе бацькі і блізкія знайшлі сябе ў вельмі складанай сітуацыі і былі вельмі моцна расчараваныя. Збянтэжанасць Марыі – гэта натуральная справа, бо звычайна людзі баяцца невядомага. Рэчы, якіх мы не бачылі, ці недастаткова ведаем іх, ці не дасведчылі іх, могуць выглядаць ашаламляльнымі. У старажытнасці, калі геаграфія яшчэ не была так добра вядома, як яна вядома сёння, не была развіта дасканала, на мяжы мапы картографы, калі не ведалі, што там далей знаходзіцца, пісалі: далей знаходзяцца драконы. Так пісалі. Таксама і Марія знаходзілася як быццам на тэрыторыі дракона, калі так можна выказацца. Бо першыя словы Арханёла замест напоўніць яе надзеяй прынеслі трывогу. Таму яе рэакцыя была зразумелай, яна была збянтэжана. Аднак у той сам час крытэрыем яе жыцця была праўда аб тым, што калі Бог чагосьці хоча, то ён хоча толькі добра, добра для чалавека. І яна згаджаецца з воляю Божай. Яна прамаўляе сваё слаўнае фіет: «Нехай мне будзе паводле слова Твайго». Фіет, якое змяніла свет. Вельмі цяжка параўнаць нас да сітуацыі, у якой знаходзілася Марія. Нічога не можа быць параўнана да статусу Маці Божай, не можа быць параўнана да той, якая нарадзіла збаўцу. Не мае значэння, якой нязвыклай можа быць гісторыя людзей, аднак Марія ўсіх нас у гэтым перавышае. Многія з нас ведаюць, што такое вялікія цяжкасці і дасведчылі гэтых цяжкасцяў у сваім жыцці нямала. Мы нярэдка трапляем у сітуацыі, якіх мы не чакалі, не хацелі і не планавалі. І таму нашай першай рэакцыяй бывае шок, баязлівасць і пачуццё загубленасці. На самой справе няма людзей, якія б маглі сказаць, што ў іх жыцці ўдалося ўсё так, як яны запланавалі. Можна ісці ў заклад, што ніхто з нас не планаваў фінансавых цяжкасцяў, хваробы, сямейных праблем і гэтак далей. Ніхто не планаваў і сусветнага фінансавага крызісу, які ўжо працягваецца некалькі гадоў і невядома калі завяршыцца. Ніхто не планаваў складанай сацыяльна-палітычнай сітуацыі ў свеце і ў нашай краіне. Гэтую літанію, гэтых цяжкасцяў, балячак, калі так можна сказаць, нашага свету можна працягваць бясконца. Яна закранае як прыватнае жыццё чалавека, так і жыццё ўсяго свету, не выключаючы жыццё таксама і нашага грамадства. Ёсць такі жарт: калі хочаш насмешыць Бога, то зрабі планы на будучыню. Гэта не што іншае, як праўда аб тым, што Божыя планы не чалавечыя планы, а чалавечыя планы гэта не Божыя планы. Менавіта гэта тое, што Бог кіруе гісторыяй. 5 гадоў застаецца да юбілею стагоддзя фацімскіх аб'яўленняў Марыі, у якіх яна яшчэ ў далёкім 1917 годзе прадказала гісторыю развіцця чалавецтва ў 20 стагоддзі, пераслед касцёла на нашых землях і яго адраджэння. І так сталася. І мы з'яўляемся сведкамі і ўдзельнікамі гэтага працэсу. Такім чынам, праз Марыю Христос яшчэ раз паказаў, што Ён ёсць панам гісторыі, што Ён умее пісаць проста на закручастых лініях гісторыі, што Ён ставіць апошнюю кропку над ёй. Сёння ў Буцлаўскім санктуарыі мы праслаўляем Марыю не таму, што яна была
вельмі вядомай у сваім асяроддзі, але менавіта таму, што такой не была. Веліч Марыі крыецца ў тым, што яна, будучы звычайнай дзяўчынай, згадзілася з Божым выбарам насіць у сваім лоне збаўцу і нарадзіць яго свету. Гэтую ласку яна праславіла ў сваім велічным гімне «Магніфікат», які мы пачулі падчас сённяшняга Евангелля. У гэтым «Магніфікат» Марія кажа, што Бог учыніў ёй вялікія рэчы. У гісторыі збаўлення і ў гісторыі чалавецтва ёсць многа прыкладаў, калі Бог дзейнічае падобным чынам. Ён выкарыстоўвае простых і пакорных людзей для асягнення вялікіх мэтаў. Таму пакора і нязломная вера – гэта цноты, якіх мы павінны вучыцца ў Марыі. А як мы сябе ацэньваем па шкале пакоры? Гэта непростае пытанне, тым больш у сучасным свеце. Хрысціянскае разуменне пакоры цесна звязана са згодай Марыі з Божай воляй. Хрысціянская пакора не мае нічога супольнага з пагардай адносна сваёй асобы, з прыніжэннем самога сябе ці з забыццём той незвычайнай годнасці, якую мае кожны чалавек, як створаны па вобразу і падабенству Божаму. Пакорны чалавек – гэта той, які ведае усю праўду пра сябе. Ён ведае, што жыццё, годнасць, ласку збаўлення, свабоду і здольнасць да любові ён атрымаў дарма. Таму чалавек пакорнага сэрца найперш з'яўляецца кімсьці удзячным Богу і людзям за атрыманыя дары і ласкі. Такой была Марыя. У той сам час пыха з'яўляецца грахом. У снежні 2011 году у берагоў італьянскага вострава Джіліо пацярпеў аварыю турыстычны карабель «Коста Конкордія», у выніку якога загінула многа людзей і быў знішчаны адзін з найбольш сучасных марскіх судоў. Даследаванне, аднак, паказала, што не тэхніка, але чалавек быў прычынай катастрофы. Менавіта капітан хацеў задзівіць турыстаў, што ён можа весці карабель нават там, дзе забаронена. Падобных прыпадкаў здараецца вельмі многа. Калі толькі чалавечы фактар, а асабліва ганарлівасць чалавека, пыха і брак пакоры вядуць да катастрофы. Часта здараецца і на нашых вуліцах, на нашых дарогах, што двух вадзіцеляў, як мы кажам, не могуць падзяліць дарогу. У выніку чаго адбываецца аварыя, калечацца або нават гінуць людзі. Потым з часам чалавек разумее, што учыніў зло, але ўжо жыцця забітага чалавека не вернеш. Такім чынам пыха становіцца прычынай многіх няшчасцяў. Марія згадзілася з воляй Божай, калі на яго прапазіцыю адказала: «Хай будзе мне паводле твайго слова». Езус Христус таксама адказаў падобным чынам на волю свайго небеснага Айца, калі дазволіў быць арыштаваным, дазволіў быць бітым, зняважаным і ўкрыжаваным. Калі б Марія сёння фізічна прысутнічала сярод нас, то, напэўна, не хацела бы, каб мы разважалі пра яе, але пра яе сына, Езуса Христа. Бо Бог збавіў чалавецтва менавіта праз яго пакору. Аднак веліч Марыі ў тым, што шлях да збаўлення праходзіў праз яе пакорную згоду з воляй Божай. Праблема пакоры ў сучасным свеце з'яўляецца адной з найбольш актуальных. Сучасны чалавек імкнецца да самавыстарчальнасці і абсалютнай незалежнасці. Божы закон яму гэта не што іншае, як абмежаванне яго свабоды. Ён імкнецца жыць не паводле Божага права, а паводле права, якое ён сам сабе прыдумаў. Пры гэтым гэтае права вельмі часта супярэчнае праву Божаму і волі Божай. І што мы ў рэзультаце маем? Да чаго мы прыходзім такім чынам? Сям'я, як галоўная клетка грамадства, перажывае небачны дашур крызіс. Жыццё, як самы вялікі Божы дар, такім ужо не лічыцца, што вядзе да пагаршэння дэмаграфічнай сітуацыі і як наступства да напружанасці паміж рознымі цывілізацыямі і культурамі. Генетычныя эксперыменты і гендерна-транссексуальныя тэндэнцыі пагражаюць годнасці чалавечай асобы, як створанай паводле вобразу і падабенства Божага. Усё больш і больш распаўсюджваецца маральнасць і разбэшчанасць,
алкагалізм і наркаманія, расце сацыяльная несправядлівасць, праступнасць і гэтак далей. Уявім сабе, у якой алкагольнай яме знаходзіцца наш народ. Паводле апошніх даных, на кожнага жыхара Беларусі, і гэтага толькі што сёння народжанага і старога, 12 літраў чыстага спірту. А калі Міжнародная арганізацыя аховы здароўя кажа, што 8 літраў спірту ўжо забівае чалавека, даградуе яго. У нас 1,5 разы больш. Гэтыя іншыя анамаліі сучаснасці з'яўляюцца нічым іншым, як вынікам адступлення ад маральных нормаў і упадкаў рэлігійнасці сучаснага чалавека. Усё гэта вядзе да дэмаралізацыі і дэструкцыі чалавецтва, асабліва маладых людзей. У той сам час гісторыя сведчыць, што ніякая грамадская супольнасць не можа доўга трываць без захавання маральнага кодэксу. Таму прынцыповым пытаннем сучаснасці з'яўляецца, ці можа чалавек быць добрым без Бога. На самай справе ёсць нямала людзей, якія называюць сябе веруючымі, а ў той сам час жывуць, не захоўваючы Божага закону, жывуць так, як быццам Бог зусім не існаваў. Ёсць і такія, якія выглядаюць на добрых без Бога. Аднак Бог неабходны, каб захаваць маральнасць. Бо калі няма Бога, то няма ні добра, ні зла. Добро і зло без Бога – гэта чыста суб'ектыўныя рэчы. Усім вядома, што прычыненае чалавеку крыўда – гэта зло. Аднак у той сам час ёсць людзі, якія так не лічаць. У такой сітуацыі без маральнай праўды, якая перавышае гэтыя два погляды, немагчыма цвердзіць, што наш апанент памыляецца. У гэтым прыпадку мы можам толькі сказаць, што я асабіста думаю, я асабіста мяркую, што гэта добра, а гэта зло. Вера ў Бога і захаванне маральнага закону выражае пачуццё, што існуюць межы, якіх мы не можам пераступіць, незалежна ад таго, якое становішча ў грамадстве мы займаем і якой ёсць наша роля ў яго жыцці, у гаспадарцы, у палітыцы, у касцёле і гэтак далей. Вера нам кажа, што ёсць нехта перад намі і над намі. Гэта Бог і яго закон, які нам з пакораю, па прыкладу Марыі, трэба прыняць. Без Бога і веры ў яго добро і зло – гэта толькі справа густу, або тое, чым іх сабе прадстаўляе грамадства. Калі няма Бога, то маральным з'яўляецца тое, што такім разумее адна ці іншая культура. Аднак на самой справе гэта далёка не так. Перасцерагае нас ад гэтага папа Бенедыкт XVI, які зусім нядаўна сказаў, што ў наш час існуе культура, у якой не лічыцца праўда, але толькі сенсацыя, дух паклёпу і знішчэння. Гэтая культура, якая не шукае добра, і маралізм, якой з'яўляецца маскай, з мэтай сеяць хаос і разбурэнне. Калі хлусня прадстаўляецца ў выглядзе ісціны і інфармацыі. Вядома, што яшчэ старажытныя грэкі пакідалі нованароджаных, непоўнаспраўных дзяцей на вяршыні гары, каб яны там паміралі. Жывымі не застаўлялі толькі здаровых і добра выглядаючых дзяцей, бо гэта з рацыянальнага погляду было апраўдана для іх. У той сам час іўдэйска-хрысціянская традыцыя вучыць, што кожны чалавек, як Божае стварэнне, мае сваю годнасць, і таму такія паводзіны старажытных грэкаў нельга назваць апраўданымі з маральнага пункту гледжання. З усяго гэтага выплывае выснова, што чалавек у сваёй дзейнасці павінен кіравацца незалежным ад яго маральным правам і абсалютнай праўдай, што і дае нам Творца. Сучаснаму чалавеку з яго бракам пакоры і імкненнем да абсалютнай свабоды нелёгка гэта прыняць. Аднак гэта адзіны шлях, які вядзе да шчаслівага жыцця на зямлі і ў вечнасці. Паглядзім на Езуса. Ён сапраўдны Бог, пакорна прымаючы волю свайго нябеснага Айца, здзейсніў справу збаўлення чалавецтва. Калі ён быў прыбіты да крыжа, то быў найбольш жаласным стварэннем на зямлі. Аднак у той сам час яго пракляцце сталася нашым благаслаўленнем. Калі Езус паміраў, то цемра ад поўдня да 3 гадзіны аб'яла ўсю зямлю.
Аднак потым засвяціла сонца. Калі ён памёр, то матчынае сэрца Марыі адчувала сябе прабітым мячом. Але яе сын воскрос, і ў яе сэрцы зазяла сонца. Напэўна, у хвіліну звяставання Марія не магла нават прадставіць сабе, што здарыцца з ёй на Кальварыі. Аднак яна не пабаялася драконаў, бо добра ведала, што такое цмок забойца, і даверылася Богу. Праблема веры у Бога ў наш час з'яўляецца вельмі актуальнай. Сучасны свет перажывае небывалы дасюль крызіс веры. Як благословлёны Ян Павел II, так і Бенедикт XVI заклікаюць да новай евангелізацыі з мэтай ажыўлення веры. Нездарма папа Бенедикт XVI 11 кастрычніка гэтага году аб'явіць год веры, які таксама будзе шырока адзначацца ў Беларусі. Папа падкрэслівае вострую неабходнасць вывесці сучаснага чалавека з духоўнай пустыні да Хрыста, бо ў сучасным свеце хрысціяне больш клапоцяцца грамадскімі, культурнымі, палітычнымі справамі, ніж сваёй верай, якая ёсць шляхам да збаўлення. У прыгатаванні да году веры нам неабходна сузіраць сёння на пакору Марыі і браць з яе прыклад, бо яна найкарацейшы шлях да Езуса. Ад таго, якой будзе наша вера і маральнасць, такім будзе і нашае жыццё. Мы аб гэтым часта забываемся. Але мы павінны Езуса паставіць перад намі. Ён наш правадыр, Ён наш вуладар, Ён менавіта вядзе нас да таго, каб мы будавалі шчаслівае жыццё тут на зямлі і прыйшлі ў вечнасць. Ёсць такі абавет, калі в адным малым аэрапорце ішла пасадка ў самалёт, там не трэба было падвозіць людзей, людзі ішлі так пешком да самалёту. Раптам выдарылася вялікая бура, ветер, дождь, і ўсе бягуць у самалёт, прыбегаюць, сядаюць, задаволеныя, што сядзяць, сцюардэса замыкае дзверы ў самалёце. Але потым людзі бачаць, пасажыры бачаць, што нехта бяжыць яшчэ да самалёту, стукае ў дзверы. Сцюардэса паказвае праз акно, што ўжо позна. Уже пасадка завершана. Ён, аднак, стукае, яна не адчыняе дзверы, ён далей стукае. Нарэшце, яна адчыняе дзверы. І якое здзіўленне агарнула яе, калі яна ўбачыла ў гэтым чалавеку пілота самалёту. Пілота самалёту хацелі ляцець без пілота. Як часта, дарагія браты і сёстры, мы таксама ў нашым жыцці ляцім, ідзём, працуем без пілота. А гэтым пілотам з'яўляецца Езус. Гэтым пілотам з'яўляецца Евангелие. Гэтым пілотам, да гэтага пілота, да Езуса вядзе нас Марія. Гэта найкарацейшы шлях. Таму, дарагія браты і сёстры, не боймася заўтрашняга дня. Пойдзем у яго з верай і надзеяй. Даверымся Богу, як даверылася Марія. І тады ў нашым сэрцы сваёй ласкаю народзіцца Езус Христус, які лепей, ніж самы сучасны GPS давядзе нас да мэты нашага жыцця. Гэта, напэўна, нелёгка. Аднак мы павінны памятаць аб тым, што калі Бог з намі, то хто супраць нас? Амэн.